Вы хочаце ведаць, пра што гэта казка? Не спяшайцеся, калі ласка. Добра ўсё ў сваю чаргу. Я толькі адно вам сказаць магу, што ў казцы гэтай пойдзе сказ пра тое, як жылі людзі раней, і як наляцеў на людзей тых змей. Адабраў ён добрае семя, а пасеяў між іх злое зелле. Сталі людзі чужымі і злымі, пайшла няўдзячнасць паміж імі. Дзякуй казаць яны перасталі, забываць гэта слова сталі. Вы ведаеце гэта слова, дзеці. Шануйце яго больш за ўсё на свеце. Жылі некалі ў адным краі людзі ў згодзе ды ўладзе. Аднойчы вясновай парою выйшлі яны дружна ў поле жыта сеяць. Сее дзед, сее каваль, сеюць астатнія мужыкі. Тут жа і дачка каваля Гарынка. Яна увіхаецца каля мяхоў з насеннем, спрытна насыпае яго ў лубкі сеўні. Прыйшла, прыйшла вясна, прыйшла, прыйшла красна. Пойдзем, дзявочкі, у лугі лужочкі забіваць вяночкі. На годы добрыя, на жыта густое, на ячмень каласісты, на авёс расісты, на грэчку чорную, на капусту белую. Бог дае лубка, дзякуй, галубка. Дзякуй, галубка, што поўная лубка. Дзякуй суседзям, што так дружна сеем. Дзякуй лёсу за добрыя вёсны. Калі сеяць у згодзе, ды пры добрай пагодзе, дык добра ўзыходзіць. Дзякуй лёсу за добрыя вёсны. Людзі, глядзіце, што гэта? Нешта страшэннае ляціць на нас. Гэта ж змей. Змей-лиходей, крыўдзіцель людзей. Людзі, ратуйцеся! Ратуйцеся! Ратуйце! Гарынка. Гарынка. Ён схапіў маю Гарынку. Людзі, памажыце. Памажыце! Ніхто не адгукаецца. Ніхто не прыходзіць на дапамогу. Людзі, што з вамі? Чаму вы маўчыце? Куды вы, людзі? Што з вамі? Няшчасныя мы, няшчасныя, дзед. Наляцеў змей лихадзей, і ўсё стала не так, як у людзей. Адабраў ён добрае семя, а пасеяў між людзей злое зелле. Ох, няшчасны. Не плач, баба. Свет не без добрых людзей. Можа, хто і жаліцца над намі. Няма нам апоры у старасці і горы. Быў сын Іванка, Ды забілі на вайне. быў сын Раманка. Ты памёр па вясне. Ох, няшчасныя мы, няшчасныя. Некаму будзе і вады падаць на старасць. Глядзі, баба, вунь нейкія старцы набліжаюцца да нас. Але і сапраўды нейкія незнаёмыя людзі. Здаровы, людзі добрыя. Свет вялікі, людзей многа, ды прывяла і да вас дарога. Чаго баба плача? Якая у бабы неудача? Якая у бабы бяда? Чаго бабе шкада? Дзякуй на добрым слове, людзі добрыя. Як наляцеў змей, дзед стаў злей. Няма мне апоры у старасці і ў горы. Быў сын Іванка, Ды забілі на вайне, быў сын Раманка, ды памёр па вясне. Засталіся во без падмогі, як пні ля дарогі. Некаму будзе вады падаць, добрае слова сказаць. Ох, няшчасныя мы, няшчасныя. Не плачьте, баба и дед. Мы подумаем, як след. Не плачьте, добрыя людзі. Усё добра будзе. А якога б вы хацелі мець сына? Якога? Ды такога, як быў Іванка. Якога? Такога, як быў Раманка. Каб ён быў гожы, ды прыгожы. Каб ён быў моцны ды рослы. Каб мяне шанаваў. Каб мяне паважаў. Будзе у вас сын Рыгорка. Ён прыляціць, як зорка. Як зойдзем мы за горку, вы ўбачыце зорку. Зляціць светлы камячок. Гэта і будзе сынок. Хай расце вам на пацеху, добрым людзям на паслугу. Будьце шчасны, баба і дзед, а мы пайшлі ў свет. Паглядзі, дзед, зорка. Сапраўды зорка. Якая яна вялікая і ясная. Якая жывая і выразная. Яна коціцца ўсё ніжэй і ніжэй. Яна ўсё бліжэй і бліжэй. Старцы зайшлі за горку. І мы ўбачылі зорку. Дзед, ды гэта ж наш сынок. Далібог ён. Нясі яго хутчэй у хату, ды кладзі ў калыску. А вохці ж мне. Дзед і баба не ведаюць, дзе радасць дзець. Вельмі ўжо ўдала ў іх сынок, расце не па днях, а па гадзінах. Чутка пра гэта пайшла па вёсцы. Да іх хаты збіраюцца вяскоўцы. Ну і сынок у вас. Так хутка расце. Пагляджу яшчэ раз. Што праўда, то праўда. Удалога сыночка даў нам Бог. А які гожы ды прыгожы! Ні ў казцы сказаць, ні пяром апісаць. Ці нясілак з яго будзе? Пагляджу яшчэ раз. Ой, а дзе ж ён? Яго няма, калысцы. Як гэта няма? Толькі што быў. Як няма? Дзе ж ён мог падзецца? Ды вон ён, ходзіць па хаце. Праўда. Будзе. Будзе з яго асілак. Вось паглядзіце, людзі добрыя, будзе асілак. Каб Рыгорка стаў асілкам, ён бы пайшоў са змеем ліхадзеем ваяваць. Маю Гарынку вызваляць. Якія шырокія плечы. І дужыя рукі. Асілак. Сапраўды асілак. Паглядзіце, ён ідзе да нас, да нас, да нас. Ну вось і я. Людзі добрыя. Спаў доўга, рос скора. Маці бацьку на пацеху. Усім вам на паслугу. Дарэчы, а хто з вас мае бацькі? Ты моя матуля. Але я твоя матуля. Дзякуй табе, бабуля, што ты моя матуля. Дзякуй мне. Бачыце, які сынок адразу пазнаў мяне. Нават дзякуй сказаў. Ну а ты мой татуля. Але, так, я твой татуля. Дзякуй табе, дзядуля, што ты мой татуля. Што я вам казаў? Што я вам казаў? Бачыце, які ў нас разумны хлапчына? З першага погляду бацьку пазнаў, нават дзякуй сказаў. Значыць так. Вы мае бацькі, Ага. а я ваш сын. Але ты ж наш малодшанькі, ты ж прыляцеў як зорка. Але, так, ты наш апошненькі. І зваць цябе Рыгорка. Горка. Я ваш малодшанькі. Я ваш апошненькі. Во. Я прыляцеў як зорка і зваць мяне Рыгорка. Рыгорка. Дзякуй вам, матуля і татуля. Дзякуй вам, людзі добрыя. Нам дзякуеш, Рыгорка. Як за што? За ўсё? За тое, што вы ёсць, што вы прыйшлі сюды, што вы прывіталі мяне, што мне ёсць каму служыць, ды дзеля каго жыць. Дзякуй вам, добрыя людзі. Які яны добрыя. Во прашу. Людзі, памажыце маю Гарынку ад змея вызваліць. А ім і справы ніякай няма. Можа, ты мне паможаш? Вядома. Памагу, зраблю, што змагу. Сілу такую я адчуваю, што мог бы, здаецца, дубы вырываць. Ці гору варочаць. Памажы нам, Рыгорка. Ідзі, змея забі. Вызвалі маю Гарынку. Змея? Што за змей? Панадзіўся да нас змей ліхадзей. Цягае дабро і дзяцей. Змей ліхадзей. Крыўдзіцель людзей. Ён узяў у нас добрае семя. А пасеяў сярод нас злое зелле. І чым далей, тым тое зелле злей. Ну вось што. Дзякуй, вялікае вам дзякуй. А змею ліхадзею я дзякуй не скажу. Пайду біцца са змеем. Ці сам загіну, ці яго загублю. Выратую тваю, каваль, Гарынку. А я хутчэй пайду працаваць. Булаву каваць. Каб хутчэй змея заваяваць. Падай мне, матуля, торбу, а ты, татуля, дай новыя лапці. Дарога ж, мабыць, не блізкая. А мой ты сыночак, а мой ты званочак, загубіць цябе гэты змей ліхадзей. Хто ж нам тады дапаможа, хто на старасці вады прынясе? Мой ты сыночак, мой. Не спяшайся, сынку. Не так проста змея заваяваць. Пашкадуй сябе і нас, старых. Шкадую вас і ўдзячны вельмі вам. Але трэба мне ісці, са змеем ваяваць, добрае семя здабываць. Хачу вам і ўсім людзям дабро рабіць. Яны ўсё роўна дзякуй не скажуць, Рыгорка. Як гэта? Каб за дабро ды ліхам плацілі. Людзі за дабро дзякуй скажуць, на дабро добром адкажуць. О, сыночак ты мой, можа, так было раней. А цяпер не тое, як адабраў змей добрае семя, як пасеяў злое зелле, так і пайшло на свеце ліха. Ніхто нікому дзякуй не кажа. Мы нават гэтае слово забылі. Сыночак, вунь каваль з сынамі булаву табе вязуць. І не шкадаваў трудоў. Каваў булаву на 100 пудоў. Ідзі, Рыгорка, на змея ліхадзея. На цябе аднаго надзея. Нас усіх пашкадуй, Гарынку уратуй. Дзякуй табе, каваль. Дзякуй вам, людзі добрыя. Ну, мне пора ісці са двара. Я пойду с тобой, покажу табе дарогу да змеевага бярлогу. Пайшлі, татуля. Пайшлі. Ідуць Рыгорка з бацькам па лясным гушчары. Чым глыбей уваходзіць у яго, тым больш згушчаецца змрок. Чуеш? Татуля, нехта кліча на дапамогу. Хутчэй! Памажыце, памажыце. О, тут некага дрэва прываліла. Чакай, Рыгорка, не спяшайся. Зараз я падыму дрэва. Вылазь! О, ух ты! Ну і сила у цябе. Такое дрэва падняў. Але хто ты такі, што пасмеў прыйсці ў наш лес? Я Рыгорка, я прыляцеў як зорка. А ты хто будзеш? Я гад, змею брат, служыць яму рад. Ты гад змею брат? Тады паказвай дарогу, вядзі нас да змея. О, паказаць табе дарогу. Завесці да змея. Ну так, я цябе выратаваў ад гібелі, а ты мне пакажаш дарогу. Так я табе і пакажу. Ты мяне вось выратаваў. А я зараз ускочу табе на шыю і задушу. Я жыццё табе выратаваў. А ты? А я вось так табе адплачу. Злом за дабро. Такі ў нашай пушчы закон. Што ж гэта ў вас за закон такі? А інакш нельга. Як гэта нельга? Нельга, ды і ўсё. Самі людзі гавораць. Як хто топіцца, дык і сякеру абяцае. А як вылезе, дык і апошняе тапарышча адбірае. Не можа быць. Няпраўду кажаш, гад змею брат. Няпраўду кажу. Я зараз табе дакажу, што не хлушу, а потым цябе задушу. Ну як ты дакажаш? Хто нас тут рассудзіць? Ідзем. Не верыш мне, паверыш другім. Пайшлі. сабака, рассудзі нас. Гэты вось чалавек выратаваў мне жыццё. А гэты гад замест падзякі хоча мяне задушыць. Скажы яму, пёс, чым плоцяць за дабро? Оу, вядома, чым? Злом. Оу. Служыў я, служыў свайму гаспадару, а калі састарыўся, ён узяў ды прагнаў са двара. Оу, няма праўды на свеце. Оу, оу. Ну, чуў, Васілак? А што ты цяпер скажаш? Ці мала што можа сказаць пакрыўджаны сабака? А. Пайшлі далей. Эй, кот, паслухай. Вось гэты чалавек дапамог мне. А гэты гад хоча мяне задушыць. Скажы яму, чым плоцяць за дабро? Вядома, вядома, чым? Злом. О, о. Служыў я, служыў свайму гаспадару. А ён узяў ды выгнаў мяне з хаты. Няма праўды на свеце. Няма. Ну што, Асілак? Цяпер ты бачыш, чым плоцяць за дабро? Не, пачакай. Тут нешта не так. Хай нас рассудзіць яшчэ хто-небудзь. Што ж, я, ліс, вас рассуджу. Без мяне вам не абысціся. О, давай, рассудзі. Вось гэты чалавек выратаваў мне жыццё. А гэты гад хоча мяне задушыць. Скажы яму, ліс, чым плоцяць за дабро? Чым плоцяць за дабро? Так. Добра, А? я зараз скажу. Толькі я не магу судзіць, не ведаючы, як усё было. Як было? Ішоў я і спяваў. Узняўся вецер, паваліў дрэва. Дрэва прыдушыла мяне. Я пайшоў клікаць на дапамогу. Я падбег да дрэва, падняў яго. Зразумела. Толькі я хацеў бы яшчэ ўбачыць сваімі вачыма, як і дзе ўсё гэта было. Дзе тое дрэва? Пойдзем, пакажу. Пойдзем. Эх, вось тут. Значыць, усё адбылося тут. Так. Гэта тое ж самае дрэва. Залазь, гад, пад дрэва. Як гэта залазь? Не. Я больш туды не палезу. На одну хвіліну. Я ж павінен бачыць, як усё гэта было. Прыўзнімі, калі ласка, дрэва, Рыгорка. Хутчэй, гад, лезь, інакш я не магу рассудзіць. Апускай дрэва, Рыгорка. Але ж... Пускай, кажу, інакш я не магу рассудзіць. Ой! Ой, да што ж вы робіце? Ой, да паможаце. Не, не трэба, Рыгорка. Каб зноў вызваляць. Хай ведае, як за дабро злом плаціць. Хай ведае, хай ведае. Ну што, папаўся? Жыцця, я вас больш не буду. Митрополит нас рассудил. Дзякуй табе. Вялікае дзякуй. Здорава ты яго правёў. Дзякуй табе. Ад мяне дзякуй, дзед, не адбудзеш. А што табе трэба? Куры цябе ёсць? Куры? Ёсць некалькі. Дай мне, дзед, мех курэй. Мех курэй. Ну што ж, прыходзь заўтра. Дам. Выручыў ты нас. Заўтра прыйду, а цяпер я пабег. Дзякуй табе, ліс. Вялікае дзякуй! Што ж ты нарабіў? Татуля, ты ж забіў яго. Што ж нам рабіць цяпер? Дык ён жа хацеў прыйсці па нашых курэй. Я і падумаў, заб'ю лепш яго і курэй зберагу, яшчэ каўнер бабе будзе. Што гэта ты кажаш? Татуля, што кажаш? Ты не ў ліса стрэліў, а ў маё сэрца кулю паслаў. Аплілося яно халоднай крывёй, зледзянела, схаладнела зусім. Холадна ў маім сэрцы і пуста. Я ўсіх любіў, усім удзячны быў, а ты ўзяў і забіў ліса. Вось так, асілак. Ліс зрабіў дабро. Дзед паабяцаў яму курэй, а замест курэй кулю. Гэта ўсё вы, гады. Гэта вашых рук справа. Адабралі добрае семя, пасеялі злое зелле. Вось што, татуля, ты мне больш не памочнік. Забірай сваю стрэльбу і вяртайся да хаты. А я пайду са змеем біцца. А ты, гад змею брат, паказвай мне дарогу да змеевага бярлогу і глядзі ў мяне. Пайшлі! Вунь, виднеются хоромы змея-лиходея. Толькі ўваход туды табе забаронены. Кліч яго сюды. Гей! Змей-лиходей! Крыўдзіцель людзей! Выходзь хутчэй! Хто асмеліўся мяне турбаваць і крыўдзіцелем зваць? Я. А хто ты? Я Рыгорка. Я пляцеў як зорка. Хачу удзячным быць, людзям дабро рабіць. Прыйшоў цябе біць. Што? Прыйшоў мяне біць? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, прыйшоў біцца з табой. Ці сам загіну, ці цябе загублю. Светлы змей. Гэты чалавек асілак. Ён адной рукой дрэва падымае. Асілак, ты сапраўды Асілак. Так. І маю булаву на 100 пудоў. З табою біцца гатоў. Змей лихадзей, не бейся ты з ім, а мірыся. Вось што, асілак. Давай не будем біцца, а будем мірыцца. Мая умова такая. Бяры добрае семя і нясі яго людзям. Калі яны заплоцяць табе дабром, тады ты выйграў. Я пакідаю пушчу, забіраю сваё злое зелле, ну і вызваляю Гарынку. А калі людзі заплоцяць злом табе, тады выйграў я. Тады я буду панаваць. Ты будзеш мне памагаць. А Гарынка, вядома, будзе належыць мне. Ты прымаеш маю умову? Прымаю. Толькі я павінен убачыць Гарынку. Дзе яна? Што ж, ты яе зараз убачыш. Хто ты? Хто ты такі? Гожы ды прыгожы. Хто ты такі смелы, што адважыўся сюды прыйсці? Я Рыхорка. Я прыляцеў як зорка. Якая ж ты Гарынка? Як ты глядзіш на мяне? Дык ты, Рыгорка, ты прыляцеў як зорка. Гэта праўда? Але, Гарынка, ты глядзіш на мяне, і майму сэрцу робіцца цёпла-цёпла. Дзякуй табе, Гарынка. Вялікае дзякуй. Дзякуй? Ты сказаў дзякуй? Гэта нейкае вельмі добрае слово. Але я не ведаю яго. І я не ведаю, што яно азначае. Яно азначае, як табе сказаць? Ну, словам, я табе ўдзячны. Я хачу табе добра. А за што ты мяне дзякуеш? Як за што? За тое, што ты мне сэрца сагрэла. Я пайшоў заклад са змеем лихадзеем. Я выйграю, і ты будзеш на волі. Праўда, Рыгорка? Ой, як я рада. Няма нічога горш, чым жыццё ў няволі. Вызвалі мяне, Рыгорка. Вельмі прашу цябе. Я таксама буду гаварыць табе дзякуй. Дзякуй табе, Гарынка. Вялікае дзякуй. Ну, бачыў, асілак, Гарынку? Бачыў. Яна мне сэрца сагрэла. Сэрца сагрэла. Вунь яно што. Можа, у такім разе зменім умову? М? Можа, адразу застанешся ў мяне? Будзеш мне служыць? Аддам табе Гарынку. Хай грэе табе сэрца. Ну, як? Не, змей лихадзей, не пайду я да цябе на службу. Я хачу удзячным быць, людзям дабро рабіць. Давай добрае семя. Вось убачыш, я выйграю заклад. І тады, каб духу твайго змяінага тут не было. Бывай, Гарынка! Я выйграю заклад! Пайшоў. Дзівак. Сілы шмат, а хітрасці ніякай. Змей лихадзей. Я даў яму не добрае семя, а злое зелле. Эй, прайграе ён заклад і будзе служыць табе, як міленькі. Мы даўно далі зарок. Сеять ветер, сеять змрок. Злому за добрае плаціць, зло паміж людзей пладзіць. Дзед, глядзі, хто ідзе. Гэта ж наш Рыгорка. Добры вечар, матуля! Добры вечар, татуля! Сыночак вярнуўся. Рыгорка! Як ты, сынку, дзе ты быў? Можа, змея забіў? Добрае семя здабыў? Так, здабыў. Вось пасею добрае семя, заваюю змея, прайграе гад свой апошні заклад. Матуленька, кліч сюды людзей. Людзі, ідзіце сюды, Рыгорка вярнуўся. Здаровы, людзі добрыя. Прынёс я вам добрае семя. Мы пераможам змея. Бярыце, калі ласка. Бярыце, калі ласка, бярыце. Бярыце. Ой, чакайце! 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 Хіба ж гэта добрае семя? Гэта ж не добрае семя, а злое зелле. Як ты мог? Асілак! Ты ашукаў нашу надзею. Ты прадаўся ліхадзею. Ты вызваліў Гарынку, пакінуў яе ў змея. Матуля, татуля, людзі добрыя, гэта ўсё няпраўда. Я гатовы быў біцца са змеем. Я пайшоў заклад. Ён даваў мне добрае семя. Выходзіць, ён мяне ашукаў. Прынёс ты, сынку, не добрае семя, а злое зелле. Бачыш, што з людзьмі робіцца, якімі яны сталі. Што на яго глядзець ды гаварыць з ім? Ашукаў ён нас. Ашукаў, ашукаў. Пакараць яго за гэта трэба. Пакараць. Паслухайце, не будзем яго караць самі, аддадзім яго змею. Да змея яго! Да змея! Ну што, асілак, аддзячылі табе людзі, а? Адплацілі дабром за дабро, а? Сілы шмат, А хітрасці ніякай. Ага. Словам, я рад. Ты прайграў заклад. Будзеш у мяне памагаты. Будзеш у мяне гадам. Не! Не, змей лихадзей. Не крыўдзіце людзей. Мы з табою не так дамаўляліся. Ты павінен быў даць мне добрае семя, а не злое зелле. Цяпер я ведаю, як з табой быць. Цябе трэба біць. Трымайся, змей лихадзей. Так яго рыгорка! Так гада праклятага! Ой, ты ж наша надзея. Гні, ліхадзея! А чаго ж мы стаім ды глядзім? Давайце і мы Стаім, а? змею дадзім. Дадзім. Дапаможам асілку. Дапаможам. Дапаможам. Бі яго, бі яго, бі гада бешаного, бі яго, так яго, так, яшчэ аднаго, бі гада, бі. Чаго ты Дзякуй стаіш, табе, бі? Рыгорка. Вялікае дзякуй. Вы мне сказалі дзякуй. Да, Мы вельмі удзячны табе, Рыгорка. Даруй нам, што мы крыху схібілі. Паверылі змею ліхадзею. Паверылі, паверылі, ой. Ну вось і добра. Ну вось і аддзячылі вы мне. А цяпер трэба ісці вызваляць Гарынку, светлую іскрынку. Я тут, Рыгорка. Гарынка, Рыгорка, Гарынка. Гарынка, дачушка, вачам сваім не веру. Ой, як добра, што ты вярнулася. І я вельмі рада. Дзякуй табе, Рыгорка. Вялікае дзякуй. Як гэта добра. Будзем жа ўдзячныя адзін аднаму. І асабліва тым, хто нам зрабіў дабро. Скажыце, чый гэта сабака? У каго ён жыў? Каму служыў? Мой, Рыгорка. Быў раней маім. А калі ён састарыўся, ты яго прагнаў. Так, прагнаў. А зараз ты шкадуеш, што так зрабіў. Раней не шкадаваў, а зараз шкадую. Дык скажы яму пра гэта. Прабач мне, сабака, за тое, што было. Я табе вельмі ўдзячны за тваю службу. Вяртайся зноў да мяне. Скажыце, а чый гэта кот? Мой Рыгорка, я вінаваты перад ім. І хачу аддзячыць за ўсё добрае. Вяртайся ў мой дом, кот. А ты, татуля, не адчуваеш удзячнасці да ліса? Не хочаш зрабіць яму дабро? Як не хачу. Я хацеў бы, Рыгорка, з вялікай радасцю. Больш за ўсё я хацеў бы, каб ён быў жывым, каб я мог аддзячыць яму. Глядзіце, глядзіце, бяжыць сюды. Сюды, сюды. Жывы ліс, ліс. Гэта той, у якога стрэліў дзед. Ай-яй. Я вельмі удзячны табе, ліс. Бачыце, што робіць удзячнасць? Вы дарэмна думалі, што добрае семя вам можа даць змей. Яго ніхто не дае. Яно у вашых сэрцах, у вашай удзячнасці. Дык будзем плаціць добром за добро. Будзем удзячныя адзін аднаму. І будзем удзячныя светлым зоркам. Будзем удзячныя сонцу. якое так хораша ўзышло і так шчодра асвятляе зямлю. Дзякуй табе, сонца яснае.